Перапранутыя ў цывільнае, яны не прадстаўляліся міліцыянтамі, не паведамлялі, за што затрымліваюць. Папросту білі мірных грамадзянаў. Пакаранне за гэта, ну што вы? А вось грамадзянін, які заступіўся за збітых і улупіў аднаму з нападнікаў у цывільным, цяпер пойдзе ў турму. Небяспечны прэцэдэнт і яшчэ больш небяспечны сігнал нашаму грамадству. У матэрыяле Валерыя Руселіка. 3 гады калоніі агульнага рэжыму за тое, што бараніў мірных суграмадзянаў ад невядомых нападнікаў. Пры перапоўненай зале суддзя Маскоўскага раёну Менску Святлана Бандаренка агучыла вырак у справе Святаслава Барановича. 15 суток еще может быть какой-то, потому что он не знал, что это милиционер, там, он шлепнул его пощечину. Если бы Слава ударил бы, так тот был бы в реанимации. Тогда было бы понятно, что даем срок конкретно, а не 15 суток. Держава зноў чарговы раз падкрэсліла, што тыя, на кім тут базіруецца гэта ўласць, на кім базіруе ўлада, на кім базіруецца як бы дыктатура, гэта недатыкальныя асобы. То бок манапалізацыя гвалту. Толькі мы можем вас біць, толькі мы можем вас забіраць, вязаць, вінціць, урывацца ў вашы хаты. Мы можем рабіць гэта в форме, мы можем рабіць гэта без формы, як зараз нам показали, а вы не маеце права нічога нам зрабіць. Інцыдэнт, за які пакаралі Барановича, адбыўся яшчэ год таму ў Менску, калі мужчына заступіўся за ўдзельнікаў маршу недармаедаў, якіх збівалі гэтак званыя ціхары. Аднаго з пераапранутых у цывільныя міліцыянтаў Артёма Паўлава і ударыў Святаслаў. Між тым на суддзю не паўплывала нават тое, што сам ціхар да падсуднага не меў аніякіх прэтэнзіяў, а апошні прызнаў сябе вінаватым. Притым при ўсім, што ён прасіў прабачэння, притым пра тым, што гэты хлопец сказаў, я б, можа, не рабіў наступны раз так. Дзеля застрашвання астатніх, каб ніхто не ўступаўся, каб ніхто не выяўляў салідарнасці ў такіх сітуацыях, яму лупяць 3 гады. Гэта паказвае марнасць усіх размоваў пра які-небудзь там лібералізацыі ці штосьці звярыная бандыцкая сутнасць гэтага рэжыму застаецца. Што ж да праваабаронцаў, то адзінага меркавання адносна сённяшняга выраку няма. Гэтак Цэнтр «Вясна» і беларускі хельсінскі камітэт ужо заявілі, што не прызнаюць Барановича палітзняволеным, бо правапарушэнне, здзейсненае апошнім, мела гвалтоўны характар. А вось удзельнікі форуму «Свабоду палітвязням» заявілі, што адназначна прызнаюць асуджанага палітычным зняволеным. Група праваабаронцаў збіраецца скіраваць ліст у парламенцкую асамблею Рады Еўропы з заклікам разгледзець справу Барановича і таксама прызнаць яго палітвязнем. Мы будем настаивать на том, чтобы признавать Святослава политзаключенным, поскольку совершенно очевидно, что источником повышенной опасности здесь являлись именно сотрудники милиции, которые совершали совершенно непонятные для цивилизованного государства действия. У чым жа пагаджаюцца ўсе, гэта ў тым, што салідарнасць, якую выявіў Святаслав Баранович 15 сакавіка 2017 года, павінна вярнуцца да яго шматкроць. А гэта ўжо залежыць ад кожнага з нас. Дык што ж рабіць, калі вы бачыце, як невядомыя нападнікі збіваюць мірных людзей? Дзейнічаць паводле закону і сумлення, то бок паспрабаваць абараніць ахвяраў і атрымаць за гэта 3 гады калоніі. Бо нападнікі – гэта пераапранутыя міліцыянты. Альбо папросту абыякава прайсці міма, бо нікому ж у турму не хочацца. Дык вось выбар, які прапановвае дзяржава сёння, гэта і ёсць вырак. І не толькі Святаславу Барановичу, але і ўсім нам, тым, каму не абыякава і не напляваць на тое, у ва што ператвараецца наша Беларусь. Валерий Руселік, Белсат.